Хоць хрысціянства прыйшло ў Беларусь яшчэ да вялікага падзелу на праваслаўе і каталіцызм, усё-такі самай старажытнай хрысціянскай канфесіяй у Беларусі была праваслаўная царква. Яно перажывала разам з Беларусю увесь пакручасты лёс нашай краіны. Перыяды ўзвышэння змяняліся крызісамі, заняпадамі. Пасля падзелаў Рэчы Паспалітай праваслаўная царква ў Беларусі стала часткай расійскага праваслаўя і засталася ёй нават пасля здабыцця незалежнасці ў 1991 годзе. Нас цікавіць, як перапляталіся лёсы праваслаўя з лёсам беларускага народа. Пагаворым пра гэта з гісторыкам рэлігіі, прафесарам Святланай Марозавай. Скажы, калі ласка, як пачыналася гэта канфесія ў Беларусі? Хрысціянства было вядома нашым продкам яшчэ да хрышчэння 988 года. А першыя хрысціяне былі воі, якія хадзілі на Візантыю ў паходах, і гандляры, купцы дзеля зручнасці вядзення гандлёвых аперацый прымалі хрысціянства. Самым старажытным хрысціянскім цэнтрам Беларусі стала Заслаўе, куды Уладзімір, вялікі князь кіеўскі, выслаў Рагнеду пасля замаху на яго Рагнеду і Ізяслава. Рагнеда заснавала там манастыр і стала першай згаданай летапісамі манашкай ва ўсходнеславянскім свеце. А Ізяслаў, яе сын, першасветнікам Полаччыны. У 992 годзе створана Полацкая епархія. Гэта павысіла статус Полацка як культурнага, духоўнага цэнтра. У 1005 годзе была створана Тураўская епархія. У 1992 годзе Беларусь урачыста адзначыла тысячагоддзе пачатку хрысціянства, тысячагоддзе Полацкай епархіі. І гэта свята яно дала для міжнароднага іміджу Беларусі і самасцвярджэння суверэннай беларускай дзяржавы, як пісала тады преса, не менш, чым усе мерапрыемствы беларускага ўрада на працягу года. Ну, ў гісторыі Беларусі на нашай тэрыторыі далёка не ўсе дзяржавы спрыялі беларускасці. Так вось, у сувязі з гэтым пытанне, ці была калі-небудзь праваслаўная царква беларускай у Беларусі? Несумненна. Хрысціянства калі распаўсюджвалася на пэўныя тэрыторыі, убірала ў сябе адметнасці гэтых насельніцтва, ну, так бы скажем, нацыяналізавалася. У другой палове 13-16 стагоддзя фарміруецца беларуская народнасць. Упершыню ў пачатку 16 стагоддзя Скарына перакладаў Біблію на мову блізкую да беларускай. Вось ішла і беларусізацыя праваслаўнай царквы. Скарына першы. Ён зрабіў подзвіг гэтым перакладам Бібліі. Ён даказаў, што беларуская мова такая ж свяшчэнная, як і іншыя кананічныя мовы, царкоўнаславянская, грэчаская, лацінская. А ўжо Сымон Будны і Васіль Цяпінскі перакладалі і пісалі цалкам творы на беларускай мове. Царкоўныя брацтвы, палемічная літаратура спрыяла пашырэнню беларускай мовы. І праваслаўная царква была беларускай у 16-18 стагоддзях, верагодна, яшчэ першую трэць 19 стагоддзя. Епіскап новастворанай мінскай епархіі, новастворанай у 1791 годзе, Віктор Садкоўскі, на сваіх святароў ругаўся, што яны не ведаюць рускай мовы. Захавалася ў крыніцах яго выказвання, яго пагроза. «Я ваш літоўскі язык выкареню, я вас всех в Сибирь повысылаю». Скажи, калі ласка, а вось сітуацыя, статус праваслаўнай царквы ў Вялікім княстве літоўскім да Люблінскай уніі і пасля Люблінскай уніі ўжо Рэчы Паспалітай, якія былі адрозненні? Ад Крэва да Любліна захоўвалася раўнавага, распаўсюджваўся каталіцызм, князі падтрымлівалі яго, але адначасова падтрымлівалі і праваслаўную царкву і насельніцтва, якое складала 9/10 усяго насельніцтва гэтай дзяржавы. Ад Крэва да Любліна раўнавага заходняга і ўсходняга хрысціянства, а з часоў Люблінскай уніі
перавага схіляецца ў бок заходняга варыянта. Люблінская унія, рэфармацыя, контррэфармацыя нанеслі 3 магутныя ўдары праваслаўнай царкве. А потым яшчэ Брестская унія. На абарону праваслаўя выступіла спачатку шляхта, праўда, яна ў першай палове 17 стагоддзя сама акаталічылась, а потым казацтва са зброяй у руках. Палітыка падтрымкі праваслаўя рускім царом Алексеем Михайловичем у час вайны з сярэдзіны 17 стагоддзя і прысылка сюды расійскіх святароў, гэта змяніла адносіны ў дзяржаве да праваслаўнай царквы. Урад Рэчы Паспалітай пасля гэтых войнаў сярэдзіны 17 стагоддзя бярэ курс на падтрымку уніяцкай царквы і абмежаванне ўплыву праваслаўя. Усё 18 стагоддзя адбываецца звужэнне праваслаўя ў, скажем, межах да Магілёўскай епархіі, якая ў канцы 18 стагоддзя стала аб'ектам сутыкнення інтарэсаў розных дзяржаў, рэлігійных сіл, паколькі это была адзіная праваслаўная епархія, і праваслаўныя складалі 6,5% насельніцтва Вялікага княства Літоўска напярэдадні падзелу Рэчы Паспалітай. У часе разгару войнаў з Масквой у 16 стагоддзі выдаваліся прывілеі, которые рабілі роўнапраўнымі праваслаўных і каталікоў. Каго датычылі гэтыя прывілеі, якой часткі грамадства? Прывілеі датычылі шляхты. Усё заканадаўства Вялікага княства Літоўска абараняла, адлюстроўвала інтарэсы пануючага саслоўя, як і ў любой феадальнай дзяржаве. 20-60-е гады 16 стагоддзя – гэта час рэлігійнай талерантнасці ў ВКЛ. Вось як складваліся адносіны праваслаўнай і уніяцкай царквы ў Рэчы Паспалітай? Калі рыхтавалася і заключалася царкоўная унія, меркавалася, што ўся кіеўская мітраполія, духавенства, вернікі пойдуць на уніі. Але гэтага не адбылося. Адбыўся раскол кіеўскай мітраполіі на праваслаўную і уніяцкую частку. Да антыуніяцкай барацьбы, асабліва узмоцненай у канцы 16-та, першай палове 17 стагоддзя, да яе пачатку, вельмі спрычыніўся кіеўскі ваявода, магнат Канстантін Астрожскі, нашчадак славутага пераможцы пад Оршай. Паколькі уніяцкая царква распаўсюджвалася за кошт праваслаўнай царквы, ударила па прэстыжу праваслаўнай царквы, то зразумела, што рэлігійная канфрантацыя мела месца. Але гэта барацьба антыуніяцкая вялася ў выглядзе соймавых дэбатаў, пакуль шляхта абараняла праваслаўе, палемічнай літаратуры, дзейнасці праваслаўных братстваў, і толькі казацтва са зброяй у руках абараняла праваслаўе. Ведаем таксама, што ўвесь час, у навейшы час, былі спробы стварэння беларускай аўтакефальнай царквы. Яна існуе в эміграцыі, в асноўным дзейнічае. Вось, і ў Беларусі ёсць некалькі прыходаў, а вот такі сёння ўвогуле стан беларускай аўтакефальнай царквы. Гэта невялікая царкоўная арганізацыя, якая не прызнана ані рускай праваслаўнай царквы, ані маскоўскім, ані канстантинопольскім патрыархатам. Нешматлікія прыходы, у прыватнасці ў Мінску прыход, спроба асобных праваслаўных святароў аб'явіць свае прыходы аўтакефальнымі не заахвочваюцца і нават падаўляюцца. На працягу ўсёй гісторыі хрысціянства ў Беларусі не спынялася імкненне да аўтаноміі беларускай праваслаўнай царквы. Пачалося гэта яшчэ ў 14 стагоддзі, калі вялікія князі літоўскія змагаліся з маскоўскімі за кантроль над кіеўскай мітраполіяй і стваралі літоўскую мітраполію. У выніку выйграла Масква, якая акупавала Беларусь у канцы 18 стагоддзя. Аднак барацьба за беларускую аўтакефалію працягвалася ў 19 і 20 стагоддзях. Сучасная беларуская аўтакефальная праваслаўная царква арганізацыйна заснаваная ў 1948 годзе. Яна дзейнічае пераважна ў асяродках беларускай эміграцыі. Мае прыходы ў Злучаных Штатах Амерыкі, Канадзе,
Аўстраліі, Великабрытаніі, Беларусі. А вось якія сёння адносіны паміж праваслаўнай царквой як часткай маскоўскага патрыархата і беларускай уладай рэжыму Лукашэнкі? Улада падтрымлівае дзейнасць праваслаўнай царквы. У 2003 годзе заключена дамова аб супрацоўніцтве дзяржавы і беларускай праваслаўнай царквы. У 2008 годзе праваслаўе на афіцыйным узроўні была абвешчана, скажем, адной з галоўных ідэалагічных сіл у дзяржаве. І шырокае будаўніцтва праваслаўных храмаў на Беларусі і дзейнасць праваслаўнай царквы усяляк падтрымліваецца. Отец Георгій, вся Беларусь бачила і чула, як на прыступках вашага храма хор святароў спяваў магутны Божа. Таму да вас непасрэдна пытанне, як праваслаўная царква ў Беларусі спрыяе беларускай культуры? Праваслаўная царква – гэта людзі. І можна цешыцца тым, што за апошнія гады, дзесяцігоддзі ўсё больш тых людзей, якія звяртаюцца да беларушчыны, да беларускай культуры. І сёння мы таксама невыпадкова знаходзімся у бібліятэцы імя Ларысы Геніюш, якая месціцца у прыходскім доме Калужскай царквы. І узнікаюць такія ініцыятывы, якія падтрымліваюць нашу беларускую культуру, якія спрыяюць і адраджэнню. Я абавязаны прыгадаць выданне новага запавету на беларускай мове, які літаральна пару год таму быў выдадзены, быў завершаны гэты пераклад. Служацца літургіі на беларускай мове у многіх-многіх храмах нашай беларускай праваслаўнай царквы. У тым ліку Каложы. Царкве 12 стагоддзя. Так, у тым ліку і ў Каложы, у іншых гарадзенскіх храмах, у горадзе Мінску. З'яўляюцца такія адукацыйныя праекты у прыходах па вывучэнню беларускай мовы, па вывучэнню беларускай літаратуры. Ладзяцца літаратурна-музычныя вечарыны. І вывучэнне спадчыны, культурнай і духоўнай спадчыны нашай царквы. Вось гэта такія асноўныя накірункі, і мы, як святары, адчуем такое запатрабаванне. Людзі пытаюцца ў нас і пра богаслужэнне на беларускай мове, і жадаюць, каб беларуская культура была больш шырэй прадстаўлена ў жыцці беларускай праваслаўнай царквы. Царква ідзе да людзей. Можна і так сказаць. Довга гісторыя праваслаўнай царквы ў Беларусі цікавая і пакручастая, як гісторыя ўсёй краіны пагранічча. Я хацеў бы азначыць некалькі момантаў. Па-першае, няма ў гісторыі выпадкаў, наколькі я ведаю, каб праваслаўная царква заклікала ці змагалася са зброяй у руках супраць улады. Яна цярпела, змагалася ціха, але таксама вядома, што праваслаўная царква ў розных абставінах і ў крызісе Рэчы Паспалітай, і ў часы Савецкага Саюза яна ціха змагалася за веру і за сваіх вернікаў. Не беспадстаўна сённяшнюю афіцыйную праваслаўную царкву, частку маскоўскага патрыархата, абвінавачваюць у прарасейскасці не беспадстаўна. Але мы ведаем, што ў часы рэвалюцыі жнівеньскай 2020 года праваслаўнае святарства, тым ліку мітрапаліт, ужо былы мітрапаліт Павел, асудзілі гвалты сілавікоў на вуліцах Менску. Калі народ падняўся, царква была з ім. І для мяне гэта яшчэ адно сведчанне вядомай аксіёмы. Які народ, такая і царква.